Прывітанне! Добрай раніцы ўсім, хто толькі што расплюшчыў вочы. Добры дзень усім, хто тупае па доме з першымі сонечнымі промнямі. Я, Дмітрий Карась, шчыра вітаю ўсіх без выключэнняў. А тых, хто мае дачыненне да навукі, яшчэ і віншую. З чым? Са святам Днём беларускай навукі. А яшчэ сёння міжнародны дзень без інтэрнэту. Яго мэта – цалкам адцягнуць увагу людзей ад камп'ютараў і глобальнай сеткі, хаця б на дзень. Высакародная, хочу сказаць, мэта, не ведаю, праўда, наколькі выканальная. Але творчая брыгада праекта «Нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі» упэўнена, менавіта зараз вы ўсе не ў камп'ютарах, а ў тэлепрыёмніках, якія настроены на тэлеканал «Беларусь-3». Правільны выбар, шаноўныя. З намі выдатная раніца вам забяспечаная. Ну што, пераходжу да таго, дзеля чаго ўсе мы тут сёння сабраліся, да праслухоўвання выдатных музычных нумароў. Пачну, праўда, з агучвання імёнаў тых, чыё выканальніцкае майстэрства вас на тыдні, на жаль, не зачапіла. Александр Сухараў, да пабачэння. Шо, Алюр, шкада. За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дорога. За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дорога. Ой, мой миленький, дороженький, а где ж мы будем ночевать? Я под вербою, ты под другою, любая милая, дорога. Я под вербою, ты под другою, любая милая, дорога. Най-на-на, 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 най-на-на. Ой, мой миленький, дороженький, а что ж мы будем снедать? Я буду чай-чай, ты пробачай-чай, любая милая, дорога. Я буду чай-чай, ты пробачай-чай, любая милая, дорога. Па-за нашай гульнёй і Алексей Хлястоў. А заўтра нядзеля, чаму цябе, хлопча, кашуля не бела? Чаму цябе, хлопча, кашуля не бела? А як будзе бела, хоць заўтра нядзеля? Моя мамка стара, сястра жито праз долину, стежка под калину, стежка под калину. Ален хит. Эх. Як мама дядину, як мама дядину. Любил я ее, кохал, сам же додумаю, сам же додумаю. Ой, ну что мне так робить? Як я 10 маю, як я 10 маю.
Алекс Девід. До нових зустріч! Яго жонка Кацярына пайшла ў карчму гуляць, пайшла ў карчму гуляць, пайшла ў карчму гуляць. Пайшоў сам да каморы, пайшоў сам да каморы, пайшоў сам да каморы. Сябры, вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе УКонтакце і зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Галасаванне ідзе на сайце www.belarus.by у раздзеле «Нацыянальны хіт-парад» з нядзелі па сераду. Не забывайцеся таксама, што прагаласаваць можна не болей за 5 кампазіцый. І вось што яшчэ хачу сказаць. Калі ласка, будьце прыязнымі да тых, хто якраз дзякуючы вам ці папросту воляй лёсу трапляе ў хіт-парадны лонг-ліст. Прыслухайцеся да іх уважліва, прыгледзьцеся дэталёва, галасуйце. Крыху пазней. А зараз гасцінна сустракайце і шчыра вітайце 5 новабранцаў.
Алпежи припек, алпежи припеком, алпежи припеком. Боже милый, на столе светет. А что, маменька, робить? Кину миленький любить. Иди, Доня, догаю, шукай зелью разную. Я догаю не дошла, а уже зелейка знайшла. Выкопала короня з-под белого каменя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Вымыла на роце, высушила на руце, приставила до печи. Ты сказала 3 речі. Кипі, кипі, коронець, покуль прийде молодець. Я ще корень не вкипів, а вже барин прилетів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Не чаруй же ты мяне, очаруй майго коня, очаруй майго коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, только умеет моя мать, только умеет моя мать к себе хлопцев засыпать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ой, катился по дороге беленький каточек, а у нашего соседа хороший сыночек. Беленький каточек, хороший сыночек. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Дело робить, касить не вагнеться. Як побачить ён девочек, так і розшибеться. Касить не вагнеться, так і розшибеться. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Ой, катилася по небу белая талерка, а у нашего соседа хорошая девка. Белая талерка, хорошая девка. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Най-най, на-на-на-на, на-на-на-на-на-най. Hey!
Ну а зараз надышоў час даведацца, як і з кім вы правялі бягучы тыдзень. Не, ніякіх двухсэнсоўнасцей, я пра тых, хто трапіў у хіт-парадную дзесятку лепшых па выніках вашага галасавання. А ў дзесятку трапіў дубочак, дакладней цэлых 3 дубочкі. Сапраўды, адзін дубочак наўрад ці дамогся б такога выніку, а вось 3, да ўсяго не ў якой-небудзь дуброве яны паўсталі. Гэтым нас не здзівіш. А як не дзіўна, у полі. Пасярод поля, з левага боку ці з правага, невядома. Ды гэта па вялікім рахунку і не важна. Важна тое, што моя дарагая сяброўка Наталля Тамэла, дзякуючы дубочкам гэтым і вам, прыхільнікі, 10-ю прыступку змагла заняць. Ой, у полі 3 дубочки. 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 Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Ой, у полі стояли, стояли. Ой, у полі яны стояли, говорили. Яны стояли, говорили. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Перша кажа, я люблю. Перший кажа, я люблю. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Другий кажа, я возьму. Другий кажа, я возьму. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Третий кажа, будем жить. Третий кажа, будем жить. Таечка, не таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Ой, у полі, полі. На хвалю поспеху што заўгодна вынесці можа і дубочкі, і ручаёчкі, і каліна, і маліна. Хаця, што тычыцца каліны з малінай, асцярожнымі трэба быць з імі. Ой, асцярожнымі і абачлівымі. Ягады, безумоўна, карысныя, смачныя, але... Ці то пераеў іх Кірыл Ермакоў, ці не даеў, але скаціўся з папярэдняга 7-га на 9-е месца. Думаецца, трэба перагледзець Кірылу харчовы рацыён. Ды і вам, шаноўныя паклоннікі, ёсць над чым задумацца. Кірыл Ермакоў, 9-ы. Калина, малина, что не расцветаешь. Молодая Манечка, что стоишь,
Няхай люди кажут, я их не боюсь. Кого верно люблю, с ним я расстаюсь. Так, мы ізноў накіроўваемся ў поле. І нераскідзістым волатам захапляцца. У гэтым поле пры дарозе цэлая гісторыя разгортваецца. Гісторыя, якая не пакідае вас, сябры раўнадушнымі. Ды не дзіўна гэта, пранікнённа, чулліва, прыгожа і таленавіта апявае яе Віталь Пракаповіч, ажно на слезу прабівае. Ну і як тут не пусціць яе скупую мужчынскую слязу, калі з 4-го месца на 8-е даводзіцца перамяшчацца. Але няма нічога непапраўнага. Дакажыце гэта, фанаты. А у полі пры дарозе дзеўка жыта жала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала. Конік сівы воду п'е, дороженьку чуе, а Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А начуе казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці. Прийшла яго родна маці, кліча вячераці. Ой, вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вячераць, дзе дзяўчына міла. А я пайду вячераць, дзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Ходит девка по бережку, ручоньки ломает. Не ломай ты, девка, ручок, бо поломишь кольца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. Ты не имела медь, не будешь такого малойца. 7-е месца. За выканаўцаў, якія па выніках вашага галасавання зараз яго зоймуць, я б таксама з радасцю і задавальненнем аддаў свой голас. Але не. Выхаванне не дазваляе. І ведаеце чаму? Таму што непрыстойна галасаваць за сябе самога. Так што ўся надзея на вас, прыхільнікі, і вы яе апраўдваеце. Вялікі дзякуй вам за гэта. Дмітрый Карась і Марыда. 7-е. По головце бьет.
чым далей, уздымаемся вышэй. Чарговая хіт-парадная прыступка. І хто на яе зараз уздымаецца, вы здагадаецеся, дзякуючы урыўку з верша Максима Богдановича. «Спокойно мне тут под водою, залег я ля млына на дне, опруся на кола рукою, млын казку старую пачне». Ну, якія варыянты? Хто сказаў Саша Нема? Бінга! Саша Нема. 6. Залатая хіт-парадная сярэдзіна, і на ёй зараз камфортна уладкуецца. Ніхто на ёй не уладкуецца, бо занятая прыступка гэта. Яе ўжо абжыў Анатоль Блузкі. Праўда, калі вы, сябры, вырашыце, што дастойны спявак куды большага і лепшага, думаю, Анатоль хуценька збярэ рэчы і вокамгненна куды-небудзь вышэй узнясецца. Зрабіце спеваку прыемнае. Галасуйце, а пакуль Анатоль Блузкі зноў 5. Женился старый дед, узел девку 20 лет. Ой, да-да, ой, да-да. Стали класть и сьяны спать, а старого не видать. Ой, да-да, ой, да-да. Отзывается он с печи, я погрею свои плечи. Ой, да-да, ой, да-да. Погрел плечи, погрел спину, яна вышла на хвилину. Ой, да-да, ой, да-да. Погрел плечи, погрел спину, яна вышла на хвилину. Ой, да-да, ой, да-да. Ой, беда, беда, калежонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Ой, беда, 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 калежонка молода, на печи старый сидит, на молодок не гляди. Толькі дзверы адчыніла, там чакае ўжо Даніла. Ой, да-да, ой, да-да. Цалаваліся на ганку, дзед на печы спаў да ранку. Ой, да-да, ой, да-да. Вы сцягнулі вам урок, каб не бралі вы дзявок. Ой, да-да, ой, да-да. Абярыце па плячы, каб сядзела на печы. Ой, да-да, ой, да-да.
берите по плячы, каб сядзела на печы. Ой, да-да, ой, да-да. Ой, бяда, бяда, калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, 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 калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, бяда, калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Ой, бяда, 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 калі жонка малада, на печы стары сядзі, на малодак не глядзі. На печы стары сядзі, на малодак не глядзі. На печы стары сядзі, на малодак не глядзі. Под бурные аплодисменты одних самых активных, надеянных, энергичных поклонников 4-е место я запрашаю занять Валентину Ольшанскую. Сярод фанатов есть незадоволенные. Ну так докажите, что вы наибольшие здольные. Пераканайте, что 4-е место Валентины на гэтым тыдні усяго толькі выпадковая недарэчнасць. Слухайте, голосуйте. лесе грибы зародили, а у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Крыху пра мае музычныя густы. Мне вельмі падабаецца беларускі гурт «Фолклор», але, прызнаюся, хвалююся я за спевакоў. Гэта ж колькі часу яны ўсё ніяк не могуць знайсці адказ на пытанне, ці было лета. Гэта ж як запрацавацца трэба. Зусім не шкадуюць сябе. Сябры, было лета, было, але галоўнае будзе і ўжо даволі хутка. А вы намаганнямі фанатаў сёння зноў у топе лепшых. «Фолклор» – бронзавыя хіт-парадныя медалі.
Самы час сярэбраны медаль уручаць. Тая, каму ён па праве дастаецца, атрымлівае яго за талент і ўсенароднае прызнанне. А калі б у дадзеным выпадку рашаючае слова было за мной, я без сумневу аддаў яго яшчэ і за яе неверагодную любоў да прадукту вытворчасці пчол. Вось сказаў, і мяне раптам асяніла. Дык можа справа бясспрэчнага поспеху якраз у гэтым самым прадукце? Трэба праверыць здагадку на практыцы, а пакуль з задавальненнем абяшчаю, Аня Зайцева, другое месца. Вербіцца пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе, і мяне мяню успамінае. Сястрыца лепшую долю мае, ды з намі гуляе, ды сваю лепшую долю мае, ды сваю лепшую долю мае. Воду поплыву у човне, я до белой пони, да я до белой пони, поплыву у човне. Ну вось, дзявятка абвешчана, і нам нішто і ніхто не перашкаджае акунуцца ў творчасць лепшых яшчэ разок. Ой, у полі тры дубочкі, 10-е месца. Наталья Тамела. Там стояли кавалеры, а на улице молчок. Калина, малина. Кирилл Ермаков. 9-й радок. Молодая манечка, что стоишь, думаешь. Віталь Прокопович, 8-й. Убежала и крыниченьки коника пувала. А он сам не есть, воды не пей, вино да... Дмитрий Карась и Марыда сёння 7-е. Молодый паничек, по головце бей, вино да вино, зелено. На 6-м месцы Саша Нема. А на горы мельница. Ой, вер, герцем, лупцем, мельница. Ой, вер, герцем, лупцем, мельница. Оженился старый дед, узел девку 20. Анатоль Глузский у рейтингу 5-й. Ой, да. Стали класться яны спать, а старого не видать. Ой, да. А у лесе грибы зародили. Валентина Альшанская, 4-я. Грибы зародили. Девки бабы по грибы ходили. Девки бабы по грибы ходили. Мать гулять не пускала. 3-е месца Фолклор. Под горой карчомка, а у той карчомцы весь мой род. Аня Зайцева, «Серебро». Весь мой род гуляе, и мяне мяню успамінае.
Першае месца і асобу, якая заслужана ўздымаецца на самую верхавіну нацыянальнага хіт-парада, я назову з надзвычайнай радасцю і неверагодным задавальненнем. Вольга, ты ж з намі? Дык вось, ты па выніках народнага галасавання на гэтым тыдні зноў лепшая. Вольга Сацюк, першае месца. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.